Джон Коул заклікаў Літву распачаць дыялог з афіцыйным Менскам. Што на гэта ў Вільні? Узляцелі цэны на паліва ў Беларусі. Што падаражэе наступным? Улады закрываюць фонд падтрымкі цяжка хворых дзяцей. Пятніца, 27 сакавіка. У жывым эфіры «Аб'ектыў». З вамі Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Да галоўнай тэмы дыялог магчымы толькі пры наяўнасці добрай волі другога боку да развіцця добрасуседскіх стасункаў. Гэтак, маючы на ўвазе Беларусь, прэзідэнт Літвы Гітанас Наўсяда адрэагаваў на прапановы спецпасланніка ЗША Джона Коула пачаць перамовы з Беларусю і адкрыць транзіт калійных угнаенняў праз Літву. Ці магчыма гэта і пры якіх умовах? Ірына Дарафійчук. Аднаўленне транзіту калійных угнаенняў праз Літву з амерыканскім пасланнікам Джонам Коулам ніколі не абмяркоўвалася. Так заявіла прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініене. Магчымасць жа размовы з афіцыйным Менскам Вільня можа разгледзець, але пры пэўных умовах, якія і абмяркоўвалі з Коулам. Мы гаварылі пра паветраныя шары, пра вяртанне цяжкавікоў, пра нелегальную міграцыю. Пра гэта мы сапраўды гаварылі, бо гэта нашыя умовы для сустрэчы з Беларусю на ўзроўні віцэ-міністраў. Паводле Джона Коула сітуацыя з кантрабанднымі метэазондамі з Беларусі палепшылася, але Інга Ругініене падкрэсліла, што змяншэнне іх колькасці адбылося дзякуючы актыўным дзеянням літоўскага боку супраць кантрабанды. Між тым, напярэдадні віленскі аэрапорт чарговы раз прыпыняў працу на гадзіну. Яшчэ Беларусь дазволіла выехаць у Літву затрыманым цяжкавікам, але пасля аплаты стаянкі. Яе памер хоць і зменшылі, але і так сярэдняя сума складае каля 6 000 долараў з аўта. Што да нелегальнай міграцыі, за 25 сакавіка літоўскія памежнікі спынілі 29 мігрантаў. Гэта рэкордная сёлета спроба незаконнага пераходу мяжы з боку Беларусі. Вы знаете, мы чувствуем, и, конечно, в ежедневном жизни и миграцию, и моим упомянутым шары, и также санкции для некоторых заводов, банков Литвы. А с другой стороны, мы знаем, что Белоруссия дальше поддерживает связи с Российской Федерацией и также поддерживает войну Украины, и пока в Белоруссии ничего не меняется. Лукашенко неаднаразова патрабаваў ад Вільні палітычных перамоваў, ды выказваў прэтэнзіі да Літвы. У тым ліку казаў і пра немагчымасць вывозіць калій. Пожарные машины арестовали, но мы решили эту проблему. Пожарные машины уже у нас. Вы, говорю, закрыли границу, ехать некуда. Вы у нас санаторий там фактически забрали, чернобыльцев мы там лечили, вы порт наш, куда мы деньги вкладывали, вы забрали. Але калі б Вільня і вырашыла адмяніць уласныя абмежаванні супраць рэжыму ды дазволіць транзіт калію, ёсць яшчэ еўрапейскія санкцыі, нагадвае Павел Латушка. Нядаўна іх чарговы раз падоўжылі на год. Фактически Европейский Союз понимает, что это кровь режима. Это те ресурсы, которые направляются для репрессий и для поддержки агрессии против Украины. Поэтому пока вряд ли себе представляется реальным реализовать такой сценарий. Да, калий может пойти в Соединенные Штаты Америки, но если он не будет заходить на территорию Европейского Союза. Напярэдадні Злучаныя Штаты афіцыйна змякчылі санкцыі, сярод іншага ў дачыненні Мінфіну, некалькіх банкаў і Беларусь калію. Гэта вынік сустрэчы Коула з Лукашэнкам 19 сакавіка. Беларускія ўгнаенні патрэбныя Амерыцы, заявіў спецпрадстаўнік літоўскім медыям. Я абмяркоўваў гэта з Брук Роулінс, сакратаркай у пытаннях сельскай гаспадаркі ЗША. Яна пацвердзіла, што Злучаным Штатам было б вельмі выгадна атрымліваць гэтыя ўгнаенні. Цяпер рэжым спадзяецца на паглыбленне кантактаў са Злучанымі Штатамі. Прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмант у інтэрв'ю расійскім медыям заявіла пра магчымую сустрэчу дыктатара з Трампам. Ірына Дарафійчук, Белсат. Былы палітвязень Александр Андрушкевіч працягнуў адзіночнае пікетаванне каля амбасады ЗША ў Вільні. Да таго ж, мужчына трымае сухую галадоўку. Беларусь патрабуе, каб Злучаныя Штаты Амерыкі паўплывалі ў перамовах з Лукашэнкам на лёс палітвязня Сцяпана Латыпава, які чарговы раз спрабаваў здзейсніць за кратамі суіцыд.
Я не магу нічога не рабіць, я баяўся за яго з самага пачатку, таму што да яго асаблівыя ад сілавікоў ёсць стаўленне, таму што ён менавіта супраць іх. Все ведаюць, што ён запатрабаваў у іх назваць сваё імя, калі яны затрымоўвалі ў масках. І гэта побачила вся краіна. Арбарыста Сцяпана Латыпава затрымалі ў верасні 2020-го каля ягонага дому на плошчы Пераменаў у Менску. У жніўні 2021-го суд прызнаў палітвязню 8,5 гадоў зняволення, абвінаваціўшы паводле шэрагу артыкулаў, у тым ліку за ўдзел у пратэстах і супраціў сілавікам. Віны Сцяпан Латыпаў не прызнаў. Тройчы ён спрабаваў здзейсніць суіцыд. А ў Гомлі затрымалі ўдзельнікаў гукання вясны. Святкаванне днямі праводзілі ў адным з рэстаранаў гораду, а ўдзел у ім бралі некалькі дзясяткаў асобаў, у тым ліку дзеці, паведаміла гомельская вясна. Праваабаронцы падкрэслілі, што абрад ладзілі ва ўнутраным двары рэстарану, то бок не на адкрытай прасторы. І гэта не адзіны прыклад рэпрэсіяў асобаў, звязаных з беларускай культурай. Стала вядома пра арышт галоўнага рэдактара выдавецтва «Тэхналогія» 75-гадовага Змітра Санько. Пра гэта паведаміла выданне «Наша Ніва». Гаворка, імаверна, пра пачатак крымінальнай справы. Ветэрана выдаўца Зміцера Санько затрымлівалі сёлета ў лютым у межах так званай справы кнігароў, але не арыштавалі. Напярэдадні праваабаронцы вясны паведамілі пра выхад на волю двух фігурантаў гэтай справы – Алеся Яўдахі і Вацлава Богдановича. Пры гэтым за кратамі застаюцца Зміцер Колас і Вікторыя Богданович. Сёння ў Менску вырас кошт праезду ў грамадскім транспарце. Паездкі падаражэлі адразу на 15 копеек, і гэта ўжо другое павышэнне менш, чым за год. На фоне новых тарыфаў менчукі абмяркоўваюць рост выдаткаў і нават запасаюцца жэтонамі ў метро. Падрабязней у наступным матэрыяле. З 27 сакавіка кошт праезду ў наземным транспарце сталіцы складае 1 рубель 10 копеек, у метро рубель 15. Адпаведна падаражэлі і праязныя. Гарадскія ўлады тлумачаць рост цэнаў нізкай акупляльнасцю транспартнай сістэмы. Значную частку выдаткаў па-ранейшаму пакрывае бюджэт. Для пасажыраў гэта азначае адно – новыя выдаткі, асабліва адчувальна для тых, хто штодня ездзіць у Менск з прыгарадаў. Беларуска паскардзілася ў ТРЭЦ, што праз падаражэнне прыгараднага транспарту дарога на працу ў Менск са Смалявічаў стала адчувальна біць па кішэні. Езджу на працу ў Менск менш за 2 гады. Падаражэнне транспарту за гэты час было ўжо двойчы, прыкладна на 20-30 копеек. Але гэтым разам гэта пабіла ўсе рэкорды. Аўтобус цяпер каштуе больш, чым маршрутка. Хоць месціць у 3 разы больш пасажыраў. Па-мойму, гэта бязмежжа. Некаторых каментатараў здзівіла новая цана, іншыя ж задаліся пытаннем, чаму людзі не працуюць у сваіх гарадах. Як там было? Каханую не аддаюць? Атрымлівайце асалоду ад росквіту і стабільнасці. Ні ў якім разе не хейт, мне проста цікава. А чаму не хочаце працаваць у сваім горадзе? Прапаноў няма, бо розніца ў зарплаце істотная. Офігеть! І так катацца дорага кожны дзень з такой цаной, а цяпер яшчэ і даражэй за дарагую маршрутку. На фоне падаражэння незвычайную актыўнасць фіксуюць у метро. Людзі пачалі масава купляць жэтоны па старой цане. У падземцы паведамляюць, што попыт рэзка вырас ужо за некалькі дзён да падаражэння. Быў нават выпадак, калі пасажыр хацеў набыць адразу 3000 жэтонаў. Услед за Менскам кошт праезду вырас і ў рэгіёнах на 15 копеек. Пры гэтым рост закрануў не толькі гарадскі транспарт. У Беларусі падаражэў і чыгуначны праезд, як на гарадскіх, так і на міжрэгіянальных лініях. Алесь Яшченко, Павел Алейнікаў, Белсад. І пра яшчэ адно павышэнне коштаў. Белнафтахім паведаміў, што паліва падаражэе ўжо з заўтрашняга дня. Цэны вырастуць адразу на 4 копейкі. Канцэрн тлумачыць падаражэнне глобальнымі падзеямі. Гаворка відаць пра сітуацыю ў персідскай затоцы. Паводле Белнафтахіму да росту паліўных цэнаў у Беларусі прывялі рост каціровак нафты і нафтапрадуктаў на сусветным рынку, а таксама павелічэнне лагістычных выдаткаў. Гэткія цэны пратрымаюцца толькі тыдзень, ужо 4 красавіка яны павялічацца яшчэ на 3 копейкі.
За мінулы год насельніцтва Беларусі скарацілася болей чым на 53 тысячы чалавек паводле новых лічбаў ад Белстату. Для параўнання столькі людзей жывуць сёння, напрыклад, у Кобрыне. Мінус зафіксавалі нават у Менску, хоць і невялікі. Пры гэтым афіцыйныя лічбы, хутчэй за ўсё, яшчэ і заніжаныя. Дзе, як і чаму падае колькасць жыхароў краіны у нашым матэрыяле. Сёння ў Беларусі крыху больш за 9 мільёнаў жыхароў, паведамляе Белстат. За мінулы год насельніцтва зменшылася на 53 200 чалавек. Заўважна, што апошнія гады Беларусь штогод стабільна губляе колькасць насельніцтва, прыкладна роўную буйному райцэнтру. І гэта толькі афіцыйная статыстыка, якая не лічыць шмат каго з тых, хто эміграваў пасля 2020-го. А гэта паводле розных ацэнак каля паўмільёна беларусаў. Менавіта міграцыю эксперты лічаць важнейшым фактарам, але не адзіным. Першае, это, конечно, демография, тому что снижается уровень людей репродуктивного узросту. Другое, это, на жаль, последки пандемии, тому что снизился уровень працягласці жыцця. Пасля пандеміі гэты ўзрост скараціўся на 3-4 гады. Змяншаецца не толькі сельскае, але і гарадское насельніцтва. Амаль пароўну. Упершыню за апошнія гады ў мінусе нават Менск. Менчукоў паменіла на 1000 з гакам. Гомель страціў прыкладна столькі ж, разам са статусам паўмільённіка. Невялікі прырост летась фіксавалі толькі ў горадні і Берасці. Паводле нашай эксперткі, адна з глыбінных прычынаў у тым, што Беларусь – сацыяльная дзяржава хутчэй на словах. У Беларусі выдаткі на сацыяльную абарону з'яўляюцца ў памеры 12-14% усяго валавага ўнутранага прадукта. Калі мы кажам пра Еўропу ці пра Брытанію, дзе я жыву, гэта недзе 25-30%. Калі мы кажам пра ахову здароўя, то бок у Беларусі гэта 5-6% выдаткаў валавага ўнутранага прадукту, у Еўропе 9-11%. Дэмаграфічны пік у постсавецкай Беларусі прыйшоўся на 1994. Праз 32 гады мы маем мінус амаль 1 200 000 беларусаў. І гэта нагадаем толькі паводле афіцыйнай статыстыкі. Марыя Сысой, Белсат. Прапагандысты пачалі масаваную атаку на фонд Кіндер-Віта. Каб апраўдаць ліквідацыю паспяховай дабрачыннай арганізацыі, прапагандысты скарысталі ўвесь набор абвінавачанняў ад фінансавых махінацыяў да нібыта распаўсюду парнаграфіі. Гэткая рэакцыя з'явілася на наступны дзень пасля звароту да Лукашэнкі бацькоў хворых на рак дзяцей. Пожалуйста, услышьте нас. Отмените решение Мингорисполкома о ликвидации благотворительной организации Киндер-Вита. Нельзя ликвидировать то, что спасает детские жизни. Сохраним фонд Киндер-Вита. Всех неравнодушных просим сделать максимальный репост. Закрыць Кіндер-Віту пастанавіла калегія галоўнага ўпраўлення юстыцыі Менгарвыканкаму. Афіцыйнай прычынай назвалі, цытата, ажыццяўленне дзейнасці, якая не адпавядае мэтам і прадмету, пазначаным у статуце. Валанцёры падкрэсліваюць, усе 5 гадоў яны працавалі выключна ў прававым поле, рэгулярна публікавалі фінансавыя справаздачы і вялі максімальна празрыстую дзейнасць. За гэты час Кіндер-Віта дапамагла велізарнай колькасці дзяцей прайсці шлях ад дыягназу да выздараўлення. Матч у Нікасіі стаў першым выпрабаваннем для футбольнай зборнай Беларусі пад кіраўніцтвам новага трэнера Віктара Ганчарэнкі. У выніку наша дружына, якая ў рэйтынгу FIFA знаходзіцца на 97-м радку, з лікам 1-0 перамагла каманду Кіпру, якая ў планетарным спісе месціцца на 128-й пазіцыі. Адзіны гол пасля зацяжной камбінацыі на 24-й хвіліне забіў дэбютант нацыянальнай зборнай абаронца Іслачы Іван Ціхаміраў. Пасля перапынку ініцыятыву перахапілі кіпрыёты. Правялі шмат небяспечных атакаў, аднак перайграць нашага брамніка Фёдара Лапавухава так і не здолелі. Гэта быў трэці матч паміж зборнамі Кіпру і Беларусі. Лік перамогаў 2-1 на нашу карысць. Дзякуючы выязной вікторыі, Віктар Ганчарэнка стаў 6-м галоўным трэнерам нацыянальнай каманды, які дэбютаваў ёй з перамогі. Цяпер беларускія футбалісты адправяцца ў Ерэван, дзе 29 сакавіка правядуць чарговы таварыскі двубой са зборнай Арменіі.
Аб'яднаны пераходны кабінет уручыў узнагароды вядомым беларусам. Цырымонія прайшла ў музеі вольнай Беларусі ў Варшаве. Палітыка і навукоўца Александра Міленкевіча ўзнагародзілі медалём Францыска Скарыны. 5 ж асобаў уганараваныя медалём за плённую працу на карысць Беларусі. Гэта пісьменніца Святлана Курс, акторка Крысціна Дробыш і актор Ігор Сігоў, стваральнік праекту «Нехта» Сцяпан Пуціла і пасмяротна блогер Мікіта Мелказёраў. Гэта знак павагі і пашаны ад беларускага народа. І для мяне вялікі гонар. Насамрэч заўжды ўзнагароджваць выбітных беларусаў. Я ведаю, колькі яшчэ шмат не ўзнагароджана. Асноўная колькасць узнагароджаных медалём за плённую працу на карысць Беларусі. Да іх падавалі прадстаўленне прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, палітычных структур. І ў гэтых прадстаўленнях апісваліся заслугі канкрэтных асоб, чаму іх праца, чаму іх дасягненні важныя для Беларусі, для яе плённага развіцця. Вельмі прыемна атрымліваць такія ўзнагароды, і калі гэта ацэньваецца таксама такімі выбітнымі, знакамітымі і важнымі асобамі, а не проста нашай аўдыторыі, а наша аўдыторыя яна ацэньвае нас ужо вельмі давно. А тут яшчэ дадаліся і такія прызнанні ад афіцыйных асобаў. Гэта удвая прыемна і больш матывацыі працаваць далей на карысць Беларусі. Беларускі палітычны дзеяч, дыпламат, рэдактар, педагог, але ў гісторыю ён застаўся перадусім як аўтар праекту «Бел-чырвона-белага сцяга». Сёння спаўняецца 135 гадоў з дня нараджэння Клаўдзія Душ-Душэўскага. Бел-чырвона-белы сцяг – нацыянальны сімвал беларусаў, нашай нязломнасці і імкнення да свабоды. Для будучыні гэта відавочна, што ўжо выкрасіць бел-чырвона-белы сцяг беларускай гісторыі немагчыма. Ён моцна замацаваўся, стаў не такім бясспрэчным сімвалам Беларусі дэмакратычнай, Беларусі еўрапейскай. Ну і я думаю, што калі нас, што так ці іначай, невядома, калі такая будучыня у нас настане, але змаганне за яе будзе пастаяннае, няспыннае, і над ім будзе гэты сцяг непазбежна заўсёды лунаць. Спадарства заўтра працягнецца святкаванне Дня волі. Эстафету пераймае Варшава. Збор пачнецца на плошчы Трох крыжоў а 16:00. Пасля чаго вялікі марш з 330-метровым сцягам. Вас чакаюць беларускія дудары, клуб гістарычнай рэканструкцыі, выступы артыстаў і прамовы лідараў дэмакратычных сілаў. Не прапусціце магчымасць чуць моц беларускага адзінства. На аб'ектыве гэта ўся інфармацыя. Эфір працягне студыя «Белсат», якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, шановне гаспадарства. У студыі «Белсат» сёння пра магчымую вялікую угоду ЗША. ЗША падбухторваюць Літву да дыялогу з Менскам. Вільня ўжо не выключае сустрэчу нават. Але ці гэта рэальны крок да перамоваў і што на самой справе можа атрымаць Лукашенка? І другая тэма – кошты. Паліва ў Беларусі даражэе, праезд ужо плюс 15 копеек. Як далёка гэта зойдзе і што яшчэ вырасце ў цэнах? Нашыя госці сёння – палітычны аналітык Александр Класкоўскі і эканамічны аглядальнік Александр Кныровіч. І вядома ж, наша традыцыйная апытанка. Прымайце ўдзел і далучайце да нас. Шановне гаспадарства, студыя «Белсат», Алесь Залеўскі і Юлія Лабанова. І традыцыйна спадарства мы падрыхтавалі да вас апытання, і сёння нас цікавіць вось што: ці б'е па вашым гаманцам падаражэнне паліва і падаражэнне цэны праезду ў грамадскім транспарце. Ну і, канешне ж, ёсць варыянты адказу. Так, вядома, не, або я езджу, буду ездзіць роварам. Сёння, уласна, пра гэта вас пытаемся. Так што, нагадаю, ананімна, бяспечна можна галасаваць, а мы вернемся да вынікаў цягам эфіру. І да самой тэмы ўжо літаральна праз хвілін 15, думаю, Александр Кныровіч з'явіцца ў нашай студыі, дзе абмяркуем, што яшчэ, апроч як грамадскага транспарта і коштаў на паліва, вырасце ў цане ў Беларусі. Пакуль жа пачынаем з-за мяжы, з Літвы.
якая нібыта гатовая разгледзець дыялог з Менскам, але толькі на тэхнічным узроўні пры выкананні шэрагу умоваў. Пра гэта заявіла прэм'ер-міністрка Інга Ругініене пасля заклікаў спецпасланніка ЗША Джона Коула. Вашингтон фактычна падштурхоўвае Вільню да кантактаў з Лукашэнкам і нават не выключае аднаўленне транзіту беларускіх угнаенняў. Сам Коул адкрыта заяўляе, ЗША зацікаўленыя ў беларускім каліі. Што на гэта кажуць нашы паўночныя суседзі? У Літве адказваюць жорстка. Ніякіх перамоваў пра транзіт няма і быць не можа, пакуль дзеюць санкцыі еўразвязу. Магчымы толькі тэхнічны дыялог. І толькі калі Менск спыніць міграцыйны ціск, верне грузавікі і не будзе правакаваць на мяжы. На гэтым фоне Менск пасылае свае сігналы. Прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмонт сёння пацвердзіла магчымы візіт шэфа ў ЗША і сустрэчу з Дональдам Трампам. І паралельна іншы бок гэтай так званай разрадкі. Нягледзячы на вызваленне палітвязняў, у Беларусі працягваюцца новыя арышты. Апошні прыклад – 75-гадовы выдавец і навуковец Зміцер Санько, галоўны рэдактар выдавецтва «Тэхналогія», адзін з заснавальнікаў таварыства беларускай мовы і чалавек, які больш за 30 гадоў працаваў у акадэмічным кнігавыданні. Яго затрымалі ў межах так званай справы кнігароў, якая ўжо прывяла да масавых арыштаў у кніжнай сферы. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк». З намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадару Александр. Вітаем. Добрый вечар. Ну што, можам сказаць, што ЗША фактычна даціснулі Вільню прынамсі да згоды на кантакт з Менскам, хай і на ўзроўні намеснікаў міністраў, чаго не было і раней нават. Але што рэальна можна вырашыць на гэтым узроўні, спадару Александр, калі ранейшае ключавое нібыта пытанне ў адносінах фуры ўжо знятае? Дык пра што маюць дамаўляцца намеснікі міністраў, на вашу думку? Ну, яшчэ і з фурамі да канца не вырашана пытанне, таму што толькі частка пакуль што, наколькі я ведаю, выехала ў Літву. Ну, але, здаецца, тут ужо працэс пайшоў. Увогуле ж, сапраўды, вось гэта інтэрв'ю Джона Коула, дзе ён упершыню адкрытым тэкстам сказаў, што Штаты зацікаўлены ў транзіце беларускага калію праз Літву, праз порт Клайпеду. Гэта, ну, вельмі такі важкі голас. І я думаю, што Літве давядзецца з гэтым лічыцца. Сапраўды, цяпер і прэм'ерка Ругінене, і прэзідэнт Наўседа, яны падкрэсліваюць, што не бачаць яшчэ з беларускага боку нейкай добрай волі, вылучаюць шэраг умоваў, але здаецца, што тут ужо таксама лёд кранаецца, таму што раней катэгарычна адмаўлялася Літва весці нейкі дыялог. Ну, бачыце, цяпер ідзе такая пэўная гульня словамі, што гэта будзе не палітычны, а тэхнічны ўзровень. Але калі сустрэнуцца намеснікі міністра замежных справаў, то гэта ўжо дэ-факта палітычны ўзровень. Тут трэба сказаць, што Літва, скончу, калі можна думку, Літва ў такой сапраўды цяжкай сітуацыі, таму што дзейнічаюць не толькі літоўскія санкцыі супраць беларускага калію, але і санкцыі на ўзроўні еўразвязу, і тут патрэбна агульнае рашэнне ўсіх краін еўразвязу. А нядаўна якраз Брусэль гэтыя санкцыі прадоўжыў яшчэ на 1 год. Таму тут, канешне, на заўтра ці праз тыдзень сітуацыя карэнным чынам не зменіцца. Ну, вось, уласна, вы апярэдзілі маё пытанне. Я хацела запытацца пра адзінства ўсё ж такі еўрапейцаў штодо пытанняў санкцыяў. Ці атрымаецца, што ўсё ж такі Злучаныя Штаты націснуць на цэлы еўразвяз? Або гэта, як бачыце, немагчыма, на вашу думку? Ну, на сёння адзінства паміж штатамі і еўразвязам, як мы бачым, няма. Наадварот, рознагалоссі даволі сур'ёзныя і ва ўкраінскім пытанні, і ў падыходзе да беларускага пытання. Канешне, Мінск, Лукашенко спадзяецца, што Штаты націснуць. Але гэта такое, ведаеце, трошкі спрошчанае прымітыўнае разуменне сітуацыі. Беларускія ўлады думаюць, што ўсюды, як вось у адносінах, напрыклад, паміж Масквой і Мінскам, што ёсць васалы, якім, калі загадаеш, што яны так і зробяць. Але мы бачым, што Еўропа паказвае нораў у шэрагу пытанняў, і па ўкраіне яны займаюць іншую пазіцыю, і наконт Грэнландыі яны
супраць штатаў даволі рэзка выступілі. Таму не факт, што хутка штатам давядзецца пашэнціць агульную мову з еўразвязам у гэтым пытанні транзіту беларускага калію знайсці. Але я думаю, што спробы такія не выключаны. І тут адно са слабых звёнаў менавіта Літва, таму што Літва дастаткова моцна залежыць ад штатаў, стараецца ісці ў фарватары іх палітыкі. Ну і плюс, акрамя ўсяго іншага, ёсць такое пытанне, як прысутнасць амерыканскіх войскаў у Літве. Летась вось выданне Financial Times пісала, што у Трампа ёсць намеры скараціць ці ўвогуле звесці да нуля прысутнасць войскаў сваіх у краінах Балтыі. Потым гэта неяк пытанне заглухла, але я думаю, што гэта тэма можа зноў стаць козырам у перамовах Вашынгтона і Вільні па пытанні транзіту калію. А, канешне, Літва, асабліва сёння, калі толькі лянівы каментатар не кажа пра магчымы напад Пуціна на краіны Балтыі, Літва зацікаўлена, каб вось гэты амерыканскі шчыт быў на яе тэрыторыі. Ну вось пытанне, ці даціснуць Злучаныя Штаты. Пакуль жа вот я прапаную так перамясціцца на гэты трэк перамоўны паміж ЗША і Беларусю, але праз іншую гісторыю, не праз Літву, а праз спартоўку Арыну Сабаленку, якая ў фінале прэстыжнага турніру ў Майамі цяпер і ў паўфінале першая ракетка свету упэўнена перагуляла сваю галоўную канкурэнтку Алену Рыбакіну за перамогаю беларускі. З трыбуны назіраў легендарны бразільскі экс-футбаліст Роналда. А сапраўднай сенсацыяй выклікала фота Арыны Скай Мэдысан Трамп, старэйшай унучкай прэзідэнта ЗША, улюбёнай унучкай. Аказваецца, унучка Трампа вялікая фанатка Арыны Сабаленкі. Вось яшчэ адна сувязь паміж Трампам і адміністрацыяй сямей Трампа і Беларусю. І вось мы бачым, што ЗША публічна ціснуць на Літву, а не на Менск, нягледзячы на мігрантаў, на якія працягваюць атакаваць межы, ужо можа не ў такой проста колькасці, на зонды, якія працягваюць лятаць і сёння спынялі зноў працу ў вільнюскі аэрапорт, і на рэпрэсіі, пра якія будзе трошку пазней. Ці не паўтараецца тут, вось, на вашу думку, трошкі ўкраінскі сцэнар, калі ціск ідзе найперш на ахвяру, так, у дадзеным выпадку паміж Украінай і Расіяй, так, у перамоўным працэсе, ну і а не на агрэсара, так, не на віноўніка гэтай сітуацыі? Я думаю, што не зусім так, таму што калі звярнуцца да таго ж інтэрв'ю Коула, і раней ён на гэтую тэму выказваўся, ён падкрэсліваў, што таксама, так бы мовіць, выхаваўчую работу, бяру гэта ў двукосці, ён правёў і з Лукашэнкам. Нядаўна вось сталі публічнымі ягоныя выказванні ў інстытуце Маккейна, дзе ён шчыра і ў такіх яскравых, вельмі сакавітых выразах расказваў, у якім стылі ён вёў камунікацыю з Лукашэнкам. Там і ненарматыўная лексіка гучала, і прыблізна так ён яго ўшчуваў, што давай нарэшце ты гэтыя чортавы шары спыні. І ён, маўляў, мне паабяцаў. Усё ж такі пэўныя крокі насустрач Лукашенко зрабіў. Канешне, праз них хачу, таму што ягоны стыль, ягоная манера, гэта шантаж, гэта ціск, гэта эскалацыя, каб неяк узмацніць сваю перамоўную пазіцыю. Але ўсё ж такі відавочна, што ён у гэтых перамовах з Літвой зацікаўлены, у гэтым самым танным маршруце калію праз Клайпеду ён зацікаўлены, і таму вось днямі ён, напрыклад, паведаміў, што міністру Кубракову загадаў, каб праводзілі аперацыі супраць гэтых кантрабандыстаў і там групу гэтых, як ён сказаў, бандюганаў злавілі. І ўсё ж такі апошнія месяцы меней стала гэтых метэазондаў, хоць іншым разам аэрапорт Вільні і зачыняецца, але радзей. Тое ж можна сказаць і пра атакі мігрантаў. На нуль гэта не сышло, але ўсё ж такі аслаблення значнае. Канешне, Мінск, я думаю, гуляе гэтымі чыннікамі, таму што ён так ці іначай кіруе гэтымі працэсамі, і ён вось паказвае, мы можам па-добраму, а можам і па-дрэннаму. Ну, такі стыль, такая манера. Ці гуляе або нейкім чыне спрабуе выдаць сітуацыю як
крок да дыалогу, крок да саступкаў. Я маю на ўвазе, нібы фуры пачалі вяртаць, але ёсць жа там чыннік, што Беларусь усцяж патрабуе грошай за стаянку, за прастой гэтых фураў на стаянках. І ці можна гэта лічыць дастатковымі выкананнем умоваў Літвы? Тое самае, што окей, зараз паменяла мігрантаў, але акурат 25 сакавіка быў новы рэкорд зафіксаваны мігрантаў на мяжы, спробаў прарвацца. То бок, ці не атрымліваецца так, што Менск нібы паказвае, так, мы ідзем на дыалог, мы ідзем на саступкі, але насамрэч не. Ну, конечно, у Мінска свой нораў. Вось сёння прэс-сакратар МЗС таксама адрэагаваў на заявы Ругінэні і Наўседы і ў такой пыхлівай даволі манеры. Па-першае, падкрэсліў, што, маўляў, мы нікога не прасілі, каб за нас хадайнічалі, ніякі трэці бок, маюцца на ўвазе Штаты. Ну, гэта каб паказаць свой гонар, так бы мовіць. І што ультыматумы з боку Літвы непрымальныя, хаця гэта не ультыматумы, гэта элементарныя патрабаванні, каб на мяжу нелегаламі не ціснулі, каб гэтыя кантрабанду гэту спынілі, каб грузавікі, якія былі гвалтоўна ўтрыманы, без аніякай платы адпусцілі. Ну, Лукашенко, бачыце, ён жа заўжды жорстка таргуецца. Ён паслухаў Коула і, па-першае, даў адмашку мытнікам, выпускалі гэтыя грузавікі. Па-другое, ўсё ж такі там, як ён казырнуў, у 7 разоў знізілі плату. Хоць на добры лад, канешне, трэба было яшчэ і кампенсацыю гэтым вось перавозчыкам выплочваць за тое, што яны пацярпелі абсалютна не па сваёй віне. Ну, але так ці іначай мы бачым, што з абодвух бакоў, і з боку Вільні, і з боку Мінска, ўсё ж такі маленькія нейкія крокі насустрач робяцца. Ці ва ўсякім разе мы бачым пэўнае змякчэнне пазіцыі, адмову ад ранейшай катэгарычнасці. Гэта ўжо такая стадыя палітычнага торгу, я думаю. Таму пэўныя надзеі на тое, што вось Штаты такім чынам неяк звядуць бакі і нейкі дыалог пачнецца, ўсё ж такі такія шансы на сёння праглядаюцца. Ці праглядаюцца шансы па тым, каб вось рэпрэсіі ў Беларусі, каб гэтыя крокі з боку Лукашэнкі былі таксама насустрач і свайму народу, насустрач беларусам. Калі моцна прыглядацца пад павелічальным шклом, то можна заўважыць нейкія мінімальныя крокі, напрыклад, вызвалення кнігароў Алесія Аўдахі і Вацлава Богдановича, але разам з тым так і арышт галоўнага рэдактара Змітра Санько, так гэта выдавецтва «Тэхналогія» 75-гадовага аўтарытэта навукоўца ў Беларусі. То бок гэта таксама ў межах гэтай гульні адбываецца, так і Лукашенко не можа паказваць імгненнае неяк спыненне і рэакцыю на гэтыя рэпрэсіі. Ці все-таки гэта нейкі такі збой рэпрэсіўнай сістэмы? Пабачылі вы ў гэтым кроку нешта у выглядзе саступак? Ну, я думаю, пытанне не толькі ў тым, што Лукашенко хоча захаваць твар, а сапраўды ён жа сам увесь час вяртаецца да падзеяў 20-го года. Адчуваецца, што гэта тэма яго триггерыць, ён баіцца паўтору, і таму для яго не тое, што спыніць, але нават зменшыць рэпрэсіі, гэта вялікая праблема. Плюс ён назіраецца на сваіх сілавікоў. Раз за разам ён жа з розных трыбун усё апраўдваецца. Вы ж мяне зразумееце правільна, што я гэтых вось там бандзюг, гэтых тэрарыстаў, як ён называе, палітычных зняволеных, адпускаю. Таму ёсць пэўныя чыннікі, якія яго стрымліваюць. Але з іншага боку, вялікая спакойнасць ўсё ж такі, каб атрымалася гэта вялікая ўгода са Злучанымі Штатамі, каб ён паехаў да Трампа ў Фларыду, каб ён стаў хоць часткова такім рукапаціскальным на захадзе. Гэта, канешне, вось такі шанец, які Лукашенко ўпусціць не хоча. І Коул, як дасведчаны перамоўшчык, ён пакрысе яго ўсё ж такі прыціскае. Мы бачылі, што апошнім разам 235 з 250 памілаваных палітвязняў засталіся ў Беларусі, і Коул адкрытым тэкстам сказаў, што гэта ягоная была ўмова, ягоны ціск спрацаваў. Потым
той жа Коул ужо апошнім часам паўтарае, што ён ставіць перад Лукашэнкам пытанне змяншэння рэпрэсій. Ну, я невялікіх ілюзій не маю наконт таго, што перавыхаваецца Лукашенко і рэжым стане белым ды пухнатым. Але разам з тым, вось, падкрэсліваючы, што спакуса вялікай угоды у яго моцная, я думаю, што на пэўнае змяншэнне рэпрэсій ён усё ж такі можа пайсці, таму што ён уладу сваю захаваў, ён трымае сітуацыю пад кантролем, і калі ўсё ж такі гэты рэпрэсіўны тэмп гэта канвееру знізіць, перайсці там ад крымінальных палітычных спраў, напрыклад, да штрафаў, там пасадак на суткі, гэта ўжо ніжэй радараў амерыканскіх можа быць. У прынцыпе, такая перспектыва магчымая, і так мы назіралі з 2016 па 2020 год у дачыненнях паміж Мінскам і Еўразвязам. Пасля таго, як ён зняў санкцыі, у Лукашэнкі быў стымул усё ж такі не набіраць новых палітычных зняволеных. Цяпер, канешне, якасна іншая сітуацыя, але ўсё ж такі, я думаю, што гэта гульня штатаў, яна не зусім безнадзейная. Спадару Александр, апошняе пытанне, так у нас уже тут апошняя хвілінка застаецца. А вось як вашыя прагнозы і адчуванні, калі казаць пра эту вялікую угоду, пра транзіт калію па-з Літвы, гэта магчыма ажыццявіць гэтую здзелку да заканчэння вайны ва ўкраіне? То бок вайна яшчэ будзе працягвацца, а здзелка, вялікая угода ўжо будзе працаваць, на вашу думку? Ну, тут два пытання. Што тычыцца калію, то Еўразвяз наўрад ці свае санкцыі скасуе, пакуль не скончыцца вайна, таму што яны звязаны з саўдзелам у агрэсіі. А вось вялікая угода менавіта паміж Мінскам і Вашынгтонам, выпуск усіх палітвязняў і ў абмен, як сказаў Коул, 80% амерыканскіх санкцый будзе знята. Гэта рэальная задача, і я ўжо падкрэсліваў пра інтарэс Лукашэнкі. Трамп таксама не страчвае інтарэсу да Беларусі, таму я думаю, што шансы тут неблагія, калі Крэмль не паставіць палкі ў колы. Дзякуй вялікі за размову, спадар Александр. З вами развітваемся, але таксама заставайцеся з намі ў эфіры, бо яшчэ на нашу тэму ёсць апошняе паведамленне. Як толькі што стала вядома, уласна спецпрадстаўнік Злучаных Штатаў па Беларусі Джон Кол адказаў на ліст нашай калегі Кацярыны Андрэевай, якая днямі даслала яму ліст з падзякай, таксама просьбай вызваліць яе мужа і ўсіх іншых, хто застаўся за кратамі. Коротка і лаканічна адказаў Джон Кол: так, мы працуем над гэтым. Дзякуй вам вялікі, спадар Александр, што знайшлі час на размову з намі. Дзякуй спадару Джону Колу, што дапамагае нашым калегам выйсці з турмы. Гэты тыдзень за межамі Беларусі адбываецца дзясяткі івентаў у розных краінах Еўропы з нагоды беларускага дня волі. Якраз у гэты час Міністэрства замежных справаў Польшчы сумесна з аб'яднаным пераходным кабінетам ладзіць у Варшаве святочны прыём, дзе сабраліся як польскія высокія палітыкі, так і вядомыя беларускія дзеячы. Наўпрост з месца падзеяў перадае Аліна Скрабунова пра атмасферу імпрэзы і перспектывы польска-беларускага супрацоўніцтва. Аліна, прывітанне. Прывітанне, Алесь. Так, зараз я знаходжуся ва ўніверсітэце імя Фрэдэрыка Шопена ў Варшаве. Тут за моёй спінай проста зараз адбываецца урачыстае святкаванне Дня волі 2026. Яно арганізавана сумесна польскім міністэрствам замежных справаў і аб'яднаным пераходным кабінетам Беларусі. Таму на імпрэзе прысутнічаюць абодва бакі. Гэта польскую дэлегацыю узначальвае віцэ-міністр замежных справаў Польшчы Владыслав Барташэўскі, а беларускую дэлегацыю узначальвае кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. МЗС Польшчы ўжо 4-й раз удзельнічае ў святкаванні Дня волі ў Беларусі. Такім чынам польскі бок дэкларуе сваё падтрыманне той барацьбы, якую вядуць беларусы за свабоду і правы чалавека. Святкаванне гэтага году ўключае ў сябе кароткія выступы названых асобаў. Перад тым, як пачалася імпрэза, мы паразмаўлялі з Владыславам Барташэўскім. Ён расказаў пра поўную падтрыманне беларускай дэмакратычнай супольнасці тут, у Варшаве. Яно і зразумела, бо толькі ў Польшчы жыве афіцыйна каля 150 000 беларусаў.
А рэальная колькасць нашых грамадзянаў тут можа быць значна болей, улічваючы тых, хто ўжо атрымаў польскае грамадзянства і тых, хто яшчэ ў працэсе легалізацыі. Лічыцца, што беларуская дыаспара ў Польшчы ацэньваецца прыкладна ў 330-350 тысяч чалавек. Польша не можа не звяртаць увагу на такую колькасць людзей. Таму Владыслав Барташэўскі і кажа зараз пра падтрыманне беларусаў у Польшы усіх. Гэта будзе падтрыманне ў пытаннях легалізацыі, у пытаннях працы розных беларускіх інстытуцыяў, працы СМІ, дапамогі былым палітвязням, безумоўна. Супраца Польшы і беларускага дэмакратычнага руху цяпер мусіць узмацніцца яшчэ і дзякуючы таму, што офіс Святланы Ціханаўскай летась пераехаў з Вільні ў Варшаву. Ну і Святлана Ціханаўская на пытанні, якія самыя актуальныя пытанні стаяць паміж беларускім дэмакратычным рухам і ўладамі Польшчы, адказала, што і цяпер, як і ўсе гэтыя 5,5 год, беларусы прыязджаюць у Польшчу, на позве дня застаюцца наступныя пытанні. Гэта вызваленне ўсіх палітвязняў, дапамога тым, каго ўжо вызвалілі, і санкцыйны ціск на Беларусь, каб вызваліць тых, хто яшчэ застаўся ў няволі. Пасля адкрытай частцы мае адбыцца канцэрт, будзе выступаць вакальны калектыў, але мы ведаем, што гэтае мерапрыемства толькі адно са шматлікіх мерапрыемстваў, якія праходзяць увесь гэты тыдзень у Польшы і ў іншых краінах з нагоды Дня волі. Нагадаю, што на самое 25 сакавіка у самы пазнавальны будынак Варшавы, Палац культуры і навукі, падсвяцілі бел-чырвона-белыя колеры ў знак салідарнасці з беларусамі. А заўтра, 28 сакавіка, тут, у Варшаве, пройдзе самы галоўны і самы буйны мітынг да Дня волі. Мітынг і шэсце. Беларусы збіраюцца а 16 гадзіне на плошчы Трох крыжоў і пройдуць да замкавай плошчы з вялізным 330-метровым бел-чырвона-белым сцягам. На замкавай плошчы ўжо адбудзецца кірмаш, нават абяцаюць дранікі ад былых зняволеных. Ну і, вядома, выступы палітыкаў. На гэтым у мяне ўсё, перадаю слово ў студыю. Дзякуй, Аліна. Хочацца табе таксама падаваць, як гэта было на працягу ўсяго твайго выступу. Нягледзячы на гэтыя апладысменты, мы выдатна ўсё пачулі і дзякуй за такі дэтальны рапарт. Ну і вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Аўтамабілістаў і пасажыраў грамадскага транспарту чакаюць новыя часы. У краіне абвешчанае паэтапнае павышэнне цэнаў на паліва, а ў рэгіёнах і сталіцы ўжо пачалі дзеяць новыя тарыфы на праезд. Першая хваля падаражэння на запраўках пачнецца ўжо заўтра, 28 сакавіка. Цэны вырастуць адразу на 4 капейкі, а з 4 красавіка яшчэ на 3 капейкі. У Белнафтахіме тлумачаць, што гэта вымушаная захада, выкліканая ростам сусветных каціровак нафты і павелічэння лагістычных выдаткаў для нашых НПЗ. Напярэдадні стала вядома пра рост цэнаў і на праезд. З 24 красавіка квіток на адну паездку ў рэгіёнах падаражэў на 15 капеек і цяпер каштуе рубель і 5 копеек. Не застаўся ў Баку і Менск. У сталіцы новыя цэны пачалі дзеяць ад сёння. Наземны транспарт рубель і 10 копеек, а жэтон у метро каштуе рубель і 15 копеек. Падаражэлі праездныя. Напрыклад, адзіны білет на месяц у сталіцы цяпер каштуе амаль 66 рублёў. Так, як вы ўжо пачулі ці пабачылі, таксама з намі сёння ў студыі Александр Кныровіч, аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце, бізнесовец, прадпрымальнік. Вітаем вас. Вітанне. Так, спадру Александр. Ну, у Беларусі паліва даражэе паэтапна, плюс 7 копеек за 2 тыдні, 4 плюс 3, так, атрымліваецца. Улады тлумачаць гэта ростам сусветных цэн на нафту. Вот гэта сапраўды іранскі фактар? Ці проста зручная нагода падняць цэны? Ну, конечно, иранский фактор, потому что, ведаете, у нас цены на газ и цены на паліва фармуюцца по зусім розным прынцыпам. Калі в выпадку суадносін з Россией по газу есть такая цена сталая, $128 за 1000 кубометров, то цена на нафту для наших нафтоперапрацоўчых комплексов яна фармуецца ў залежнасці ад цены на нафту Brent у Нідерландах. Так? І таму вось гэтае падаражэнне, якое сегодня мы назіраем, яно вельмі вялікае, ад $60 да зараз каля $100 за один баррель, яна павінна была выклікаць падаражэнне нафты з России да Беларусі ў такіх же самых прапорцыях.
Так, але ж мы разумеем, што наша ўсё ж таки у Беларусі меншая лагістыка паміж Беларусі і Расіі, няма экспартнай пошліны і так далей, але нафта павінна была даражэць. І яна даражэй. Пытанне ў мяне ў іншым. Ведаеце, у гэтай цане паліва прыкладна 40% гэта падатак ПДВ, і ў ім яшчэ акцызы, то есть гэта тое, што забірае на сябе дзяржава, гэта тое, што ідзе ў бюджэт. То бок у дзяржавы была магчымасць ввогуле не падвышаць кошты, а сказаць, ну добра, у нас ёсць такі часовы, а я упэўнены, што гэтае становішча ў персідскім ўсё ж такі заліве, мы все разумеем, што яно часовае, што так быць не можа, то бок калі гэта будзе падоўжвацца яшчэ там месяц ці два, мы пабачым нафту і па 300 і па 400. Таму как бы ўсё ж такі ёсць падзеў, што гэта будзе часова, і вось гэты месяц-два, ну, бюджэт мог взяць на сябе гэты выдаткі. Мог не падымаць на гэта 3% ці на 5 копеек талоны на транспарт. Гэта нейкі такі выбар дзяржаўных органаў. Яны зрабілі яго так. Яны зрабілі, што нягледзячы на тое, што гэта часовая некая з'ява, все ж таки яны будуць падвышаць гэтыя кошты. І білеты там жа з гэтай гісторыі? Здаецца, што білеты падаражалі яшчэ да падвышэння коштаў на бензін. Ці яны наперад глядзелі? Я, ведаеце, я не магу адпавесці за тое, што як гэта было ці звязана, ці не наўпростава, але я нагадаю, што наша кіраўніца, адна з кіраўніц Мінгарвыканкаму, калі падвышаліся кошты на гэтыя самыя праезд, яна казала, чаго вы скардзіцеся? Вы пакрываеце толькі там прыкладна траціну, таму вы павінны быць дзяржаве удзячныя за тое, што адбываецца. Таму как бы там і там таксама былі кошты паліва, але напэўна яна казала аб тым, што беларусы не пакрываюць кошты гэтых коштаў паліва. Ну, канешне, гэта не звязана зараз з персідскім залівам, ну, напэўна. Бо гэта вось як нагода, напэўна, так? Конечно. Але раз кошты на нафту растуць, ну то лагічна, што і расце кошт перавозкі пасажыраў, ну, раз кошты на паліва растуць у краіне, і кошты перавозкі растуць, але не толькі пасажыраў, але і тавараў. Всю лагістыку, так, і вытворчасць. Нам чакаць яшчэ нейкіх павышэнняў коштаў, то на што? Ну, глядзіце, агульная колькасць нафты, якую мы купляем для внутреннего спажывання, прыкладна 8 мільёнаў тонн. І гэта азначае трохі меней за 4 мільярды долараў, там плюс-мінус. У параўнанні з агульным памерам эканомікі гэта ну, прыкладна каля 5%. І таму, калі вось гэтыя 5% удзела даражэюць на нейкую велічыню, мы можам палічыць, якой адсотак гэта дадасць да агульнай інфляцыі ва ўсіх астатніх таварах. Гэта будзе нейкі ўплыў, калі там топліва падаражэе на 20%, то плюс 1% інфляцыі мы абавязкова пабачым тым ці іншым чынам. Праз падаражэнне хлебу ці падаражэнне іншых прадуктаў, таму што няма ніякага другога спосабу, як даставіць тавары з вытворчасці да магазина. Ну, яны все равно выкарыстоўваюць тым ці іншым паліва. Таму вось такая формула падаражэння паліва на 20% выклікае інфляцыю дадаткова. А вось, то бок, цяперашняя хваля, зараз, Юля, так, толькі вось цяперашняя хваля, то бок, яна не выкліча нейкага скачка цэн? Такога заўважнага не выкліча, таму што гэта толькі 3% падаражэння, ну, таму там 0 колькі-то мы пабачым. Гэта не будзе заўважна на агульных статыстычных лічбах, але будзе заўважна на выдатках асобных прадпрыемстваў, якія магчыма... Ну, і людзей, которые запаўляюць машыны. Конечно. Ну, людзі, конечно, у беларусаў будзе пытанне, чаму ваюе Трамп, а аплачваюць гэта они. Ну, вось таксама пытанне, як тады адрэагуе Лукашенко, калі пацягнецца рост коштаў на харчы, напрыклад, на нешта яшчэ, бо доўгі час рэгулявалі пэўныя тавары, а тут, калі паліва даражэе, лагістыка даражэе, то, адпаведна, і прадаўцы маюць падняць кошты на гэтыя ўсе тавары. У меня ёсць адказ, ён не заўважыць. Ён зробіць выклік, што нічога не адбываецца. Чаму? Таму што, ведаеце, мы аб гэтым казалі ў праграме «Атмасфера», тое, што ёсць прагноз міжнароднай арганізацыі, харчовай арганізацыі пры ААН, тое, што ў гэтым годзе інфляцыя па прадуктах харчавання ў Беларусі будзе 8,9%, а ў Польшы будзе 1,2%, то бок розніца ў 7 разоў. І зараз мы яе ўжо назіраем, таму што па выніках лютага была не 8,9, но 8,7. Беларусі зараз вельмі высокая інфляцыя па харчам. І таму, калі гэта пацверджваюць і іншыя дадзеныя Белстата, апошні апрос нашых беларускіх гаспадарак быў тым, што як быццам у нас растуць заробкі, як быццам людзі багацеюць, а чамусьці выдаткі на ежу яны ў нас не скарачаюцца, а растуць. То бок было 37,3,
там, у третьем квартале минулого года, а у четвертом чамусь уже 37,8. То бок інфляцыя па харчах у нас вельмі высокая, у параўнанні з еўрапейскімі краінамі такая ў разы вышэйшая, але пакуль Лукашенко робіць від, што яе няма ніякай інфляцыі. Так, вы згадвалі пра тое, што ўлады маглі б, напэўна, і не падвышаць кошты на паліва, бо ёсць акцызы, ёсць той самы падатак, які вы згадвалі. Ну, але вы ўжо падвысілі. Што цяпер? Ці ёсць спадзеў, што адкруцяць назад пазней, зробяць танней? Калі, напрыклад, вайна скончыцца? У нас ніколі так не бывае. І ввогуле, ведаеце, ёсць учебнік эканомікі, там наўпрост напісана, што цэны назад ідуць вельмі у Беларусі не ідуць ніколі назад. Таму вось гэта зафіксаваная, ўзятая вышыня, яна будзе, канешне, трымацца, нягледзячы на тое, што я ўсё ж такі прагназую, што калі скончыцца вайна у Персідскім, канешне, заліве, і праз месяц цэны прыйдуць у нармальнае становішча, таму што нафты ў свеце больш, чым дастаткова. Няма сусветнага дэфіцыта нафты, гэта часовая з'ява. Но, канешне, у Беларусі ніхто не будзе адкручваць назад кошты, гэта немагчыма. Але разам з тым, не толькі ў Беларусі патрошачкі даражэюць, але і пашмат розныя паслугі і тавары даражэюць ва ўсім свеце. І тое, што з чаго карыстаюцца у тым ліку і беларусы. Netflix сёння абвясціў, што павысіць падпіску, так, кошт. Цяпер уже будзе $9 без рэкламы. PlayStation вырастуць, так, это вот толькі сёння розныя маркі паведамляюць пра павышэнне. Як гэта адаб'ецца на імпарце беларускім і наогул на коштах тавараў у Беларусі? Ну, вы ведаеце, я, на жаль, не з'яўляюсь адмыслоўцам ні ў Netflix, ні ў другой. Таму што, ведаеце, імпартныя тавары маюць. Я разумею. Но, бачыце, гэта ўсё ж такі паслугі. Гэта не непасрэдна тавары, а паслугі тым, чым мы карыстаемся. Па падпіскі і сабекошт якіх не залежыць наўпрост ні ад нафты, ні ад нейкай іншай сыравіны. Таму гэта рашэнне саміх буйных кампаній, яно, напэўна, звязана з інфляцыяй долара. Магчыма, звязана з нейкім павышанай якасцю у Netflix і чагосьці іншага. Гэта не звязана з сусветнымі трэндамі, не звязана з вайной. Заўсёды была інфляцыя па долару. І мы ведаем, што кошт бутэлькі Кока-колы калісьці быў 5 цэнтаў, а зараз міні за нейкую велічыню значна больш у разы ты не знойдзеш. Таму гэта падвышэнне коштаў нармальнае з'ява, і калі мы бачым статыстыку, то зараз у Польшы інфляцыя 2,2%. У ЗША прыкладна такая ж трохі большая, или прыкладна такая ж інфляцыя, і яна заўсёды ёсць у эканомікі. Эканомікі для развіцця патрэбны невысокі ўзровень інфляцыі, калі ён вылічаецца 1-2%, гэта нармальна. Таму я бы не рабіў сёння з гэтага некую буйны тренд. Все ж таки, мне падаецца, што гэта больш чым менш нармальна, тым больш, што людзі могуць адмовіцца глядзець Netflix і ўключыць Белсат ці беларускае тэлебачанне. Так, але курс рубля хвалюе кожны дзень і многіх беларусаў. Ну і спадар Галоўченка, сёння кіраўнік Нацбанку, заявіў, што пакуль не чакаюцца сур'ёзных узрушэнняў на валютным рынку, і калі яны і будуць, то ў іх ёсць усе інструменты для таго, каб гэта злагодзіць. Відаць, гаворка пра гэты ЗВР, золотавалютныя рэзервы, которые выраслі разам з коштам золота, который, зрэшты, ўжо пачало падаць, так? Але прынамсі яны так гатовыя, відаць, калі што будзе нешта ціск на курс, то нейкім чынам выкарыстоўваць, відаць, гэтыя рэсурсы, але не выкарысталі ў выпадку з палівам, так, што маглі бы зрабіць і беларусам. Як вы ацэньваеце перспектывы курса ў гэтай сітуацыі? Ну, ведаеце, я пагажуся з Галоўченка. Зараз у беларускай эканоміцы гэта цікава, гэта парадокс, але ў студзені становішча з мінусавым сальда па таварам было лепей, чым было год таму. То бок зараз у нас знешні гандаль больш-менш збалансаваны, і ён не цісне зараз на курс. Таму ўнутры самой Беларусі няма падстаў, каб курс неяк вагаўся і кудысьці рост. Ці ёсць яны ў Расіі? Ну, заўжды эканамісты казалі аб тым, што для расійскага бюджэту, у якога зараз буйныя праблемы, больш выгадны курс паміж 90 і 100 рублямі расійскімі за долар, і, магчыма, вось гэты рух можа адбыцца, і, магчыма, гэта прыбавіла бы да беларускага курса плюс 10-15 копеек, але не болей за тое. І пытанне вялікае, ці будзе гэта рух зараз, таму што мы бачым, як у выніку вайны ў Персідскім заліве расійскі бюджэт зарабляе больш. Таму пакуль я бы не казаў аб тым, што ёсць нейкія такія вялікія нейкія спадзевы ці наадварот, што нейкі жах таго, што будзе рухацца долар. Ну, я тут пагажуся з Романом Галоўченкам.
Яшчэ цікава мне было у вас спытаць вось што. Белнафтахім абраў такую стратэгію малых крокаў, спачатку на 4 капейкі, пазней на 3 павялічыць. А памятаем, як на 1 капейку падаражэнне адбывалася. А тут, нібыта, у кароткім часе адразу на 7. Ці змякчаецца шок пакупніка такім чынам, на вашу думку? Ці это слушны псіхалагічны прыём або не? Дарэчы, вось сёння мы пыталіся нашых гледачоў, ці б'е па кішэнях, па гаманцах, і 67% адказалі, што так, б'е гэта падаражэнне. Ведаеце, вось падвышэнне коштаў вось такімі крокамі, гэта зноў вынік нейкіх фантазій Лукашенка. Мы памятаем, як калісьці паднялі кошты адразу, потом адкацілі, ён загадаў, што калі вы падвышаеце, давайте па 1 капейкі. І вось так вось былі такія падвышэнні. І я нагадаю нашым гледачам, што ўжо год таму быў у нас перыяд, калі мне здаецца, раз на тыдзень на 2 капейкі падвышалася кошт паліва, і 8 разоў гэта адбывалася. То бок, гэта, канешне, для эканомікі вельмі дзіўна. Як гэта лагодзіць уплыў на кашалькі, на гаманцы беларусаў, я не магу себе адпавесці. Я не ведаю, як гэта можа быць, калі ты падвышаеш на 7 капеек адразу, ці на 4 плюс 3 капейкі. Гэта, ведаеце, незвычайная з'ява, якая толькі ў Беларусі існуе, таму што вось псіхіка аднаго чалавека ўплывае на працу ўсей галіны і ўсіх беларусаў. Ці есть у гэтым сэнс? Нет, у гэтым сэнс няма. І зноў мы прыйдзем да нашага пачатку. Увогуле, ці ёсць сэнс падвышаць на 7 капеек пры росце коштаў у нафты на 40 ці 50%, калі ты ведаеш, што гэта пойдзе ў адваротны бок. Так, і мы маем іншыя прыклады, напрыклад, Польшчы, якая толькі што ўрад аб'явіў пра тое, што будуць абніжаць часова кошты на паліва. Але, што правда, у Польшы ўжо 2 евро за дызель трэба плаціць за літр, таму амаль 2 евро, там больш за 8 злотых, то можа яно і не дзіва. Дзякуй вам вяліка, спадар Александр. На жаль, час уже так дабягае, яшчэ шмат цікавых было пытанняў звязаных з гэтымі наступствамі і іранскімі фактарамі. Але да наступных эфіраў, тым больш запрашаем спадарства глядзець праграму «Атмасфера» з Александром Кнаровичем. І да нашай любімай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў». Гэтую рубрыку мы робім сумесна з калегамі з выдання «Багамедыя». І пачынаем ад Вікторыі, жыхаркі аграгарадку Ціхінічы, што ў Рахачоўскім раёне. Яна выклала відэа ў сацыяльных сетках і папрасіла аб максімальным рэпосце, каб яно дайшло да Лукашэнкі. Яна нагадала, што раней ён сюды прыязджаў і абяцаў, што гэта будзе вёска будучыні. Як патлумачыла Вікторыя, дагэтуль у вёсцы няма элементарных выгодаў. Напрыклад, людзі не могуць своечасова трапіць у больніцу, а замест вялікіх аўтобусаў на рэйс адпраўляюць цесныя пазікі. Мы не можем стать деревней будущего, потому что у нас элементарных деталей не хватает. Элементарных. На сегодняшний день у меня собрано 150 подписей о том, что мы нуждаемся в нормальном транспорте, мы нуждаемся в дополнительном транспорте, чтобы транспорт был удобен, чтобы можно было доехать с утра людям и зайти спокойно взять какие-то талоны, потому что, или там анализы сдать, потому что то, как сейчас прибывает, это расписание, оно вообще никак не подстраивается. То есть у нас в город мы прибываем, получается, в 9 с копейками, там в 3 с копейками и в 7. Какая же это деревня будущего, если здесь автобусы ходят 3 раза в день? Что ж, Солігорск. Так, у Солігорску фіксуюць анамальную колькасць безбілетнікаў. Толькі за адзін дзень рэйдаў, што адбыліся 24 сакавіка, кантралёры прымусілі пасажыраў купіць, увага, які Солігорск, а колькі прымусілі купіць? 2700 талонаў. Гэта стварае сапраўдныя заторы аўтобусаў, бо продаж квіткоў і выдача рэшты займае шмат часу. Аўтобус тым часам стаіць, замінаючы руху іншага транспарту. А што будзе, калі падаражаюць білеты? Так жыхары горада ў сацыяльных сетках скардзяцца на нязручную сістэму аплаты. Людзі наракаюць, што ў шапіках Белсоюздруку няма талона, а старэйшае пакаленне не ўмее карыстацца інтэрнэт-плацяжамі. Каб купіць талончык, трэба праціскацца да кіроўцы праз увесь салон. Пры гэтым рэальная колькасць парушальнікаў вырасла ў дзясяткі разоў у параўнанні з мінулым годам. Сітуацыя адвастраецца тым, што з 25 сакавіка праезд у Салігорску падаражэў да 1 рубля 5 копеек. Не выключана, што пасля гэтага зайцоў можа стаць яшчэ больш. Тым часам у Гомлі
пачаўся неадназначны медычны эксперымент. З 25 сакавіка 5 найбуйнейшых паліклінік гораду адчынілі свае дзверы ўжо а палове на 7 раніцы, то бок у 6:30. Чыноўнікі тлумачаць гэта клопатам пра пацыентаў. Маўляў, так людзі змогуць здаць аналізы да пачатку працоўнага дня і не адпрошвацца з працы. Аднак гомельцы сустрэлі новаўвядзенне крытыкай. У сацыяльных сетках людзі абураюцца празмернай нагрузкай на медыкаў, якім цяпер трэба прачынацца а 4 раніцы, каб трапіць на працу. Жыхары баяцца, што такі графік толькі паскорыць адток кадраў і павялічыць дэфіцыт дактароў. Паўстаюць і побытавыя пытанні. Напрыклад, куды падзець дзяцей у такую раннюю гадзіну? Тэставы рэжым працягваецца да канца красавіка. Калі ўлады палічаць яго паспяховым, на ранні графік перавядуць усе паліклінікі гораду. Так, ну а мы ўжо паводле нашага графіку маем завяршаць сённяшні эфір. Дзякуй вялікі за вашу увагу, лайкі, каментары ў чаце нашым трансляцыі, ну і галасаванні, паводле якога 67% нашай аўдыторыі лічыць, што падаражэнне паліва і грамадскага транспарту ударыць па гаманцам. 25% лічыць, што не, і толькі 8% у нас раварыстаў. Такія вынікі, з такімі вынікамі мы прыходзім да канца праграмы. Гаспадарства, нагадаю, з вамі былі Алесь Залеўскі і Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы на Белсаце. Пакуль.